Дзіцячы дом зарабіў на самагоне. Міні-завод выявілі міліцыянеры ў адной з вёсак Вілейскага района. Дарэчы, вытворчасць можна назваць безадходнай. Рэшткі кармілі свойскую жывёлу. На момант прыбыцця праваахоўнікаў больш за 3000 тонн брагі ўжо даходзілі да патрэбнай кандыцыі. Між тым, упершыню грошы за здачу абсталявання на металлолом перадалі ў дзіцячы дом, а гэта амаль 10 мільёнаў рублёў. Чтобы жители, обращаясь в ОВД, в милицию, видели результат в первую очередь по пресечению деятельности и, естественно, видели параллельно и второй результат. Это то, что деньги, которые отнимались где-то от жен мужьями, которые злоупотребляют, шли, опять же, детям для поддержания, для оказания помощи.